Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка прыняў кадравыя рашэнні. Перастаноўкі тычацца не толькі асноўных пасад краіны. У некалькіх раёнах Гомельскай вобласці з'явіліся новыя старшыні выканаўчых камітэтаў. У кожнага свой багаты вопыт кіравання, а таксама мэты і задачы на новым этапе прафесіянальнага шляху. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Пільная увага да Добруша з боку ўлады апраўданая. На маленькі горад сапраўды ускладаюцца вялікія надзеі. У першую чаргу гэта тычыцца мясцовай прамысловасці. Кіраўніцтва краіны упэўнена, новы завод па вырабе кардону стане ў шэраг флагманаў беларускай эканомікі. Горад крок за крокам ідзе наперад, развівае інфраструктуру. Па словах Дмітрая Козіла, новага старшыні Добрушскага райвыканкама, трэба не спыняць гэты працэс, не пераводзіць яго ў іншае рэчышча, а прымнажаць усё тое, што было здабыта раней. Глава государства был постоянно очень много задач по Добрушскому району. Много сделано, учитывая, что это у нас посещал в феврале месяце. До этого времени средств много вложено. Но я думаю, поставленные задачи в нужный срок будут исполнены. Новы старшыня Гомельскага райвыканкама Сергей Ярмаліцкі больш як 20 гадоў аддаў органам унутраных справ. Багаты вопыт праваахоўчай работы гэтага чалавека спалучаецца з разуменнем, як трэба ўзнімаць сяло. Сельская гаспадарка – адзін з важнейшых пунктаў эканомікі Гомельскага района. Выпускнік акадэміі ў Горках працягне развіваць дасягненні былога старшыні Алены Алексінай, якая, дарэчы, зойме пасаду намесніка старшыні Гомельскага гарвыканкама. Вчора я пабыл на согласаванні у главы нашего государства, была поставлена задача по дальнейшему развитию Гомельского района. Сегодня есть у нас опыт работы в сельском хозяйстве, в промышленности. Все оно основано на трудолюбии, на дисциплине, на разумной инициативе. Не надо быть каким-то революционером, там, реформатором. Нужно постепенно исходить из лучшего, смотреть, что приносит сегодня результаты, над этим работать. На пасадзе старшыні Жлобінскага райвыканкама зараз Александр Грыгарэнка, які быў дырэктарам прадпрыемства «Амкадор Гомель». Новым кіраўніком Акцябрскага района стаў Сергей Даўгалёў. Раней ён займаў пасаду намесніка старшыні Лоюскага райвыканкама. Андрэй Барановскі, былы кіраўнік Акцябрскага райвыканкама, займае месца намесніка старшыні абласнога выканаўчага камітэта. Уладзімір Гарбачоў, які працаваў раней на гэтай пасадзе, зараз дырэктар дзяржбудэкспертызы па Гомельскай вобласці. Кіраўнік вобласці Геннадзь Салавей адзначае, новая старшыня новыя перспектывы развіцця рэгіёна. Іх асноўная задача – нарошчванне аб'ёмаў вытворчасці, а таксама вырашэнне мноства пытанняў, якія выклікаюцца знешнімі і ўнутранымі фактарамі. В настоящее время мы видим, и с коронавирусом есть проблемы, которые связаны с экспортом, экспортным потенциалом. Мы ведем модернизацию, в частности, в Добрушском районе предприятия, и задача в этом году его однозначно запустить в действие. Для этого все президентом сделано и вложены капитальные средства для ввода в действие. Поэтому надежды на всех руководителей мы возлагаем очень высокие. Миколай Скинсиян, Валерий Хапанько, телерадиокомпания «Гомель».